Добрый день, поважаныя сябры. 10 снежня исполняется 90 гадоў з дня нараджэння нашага земляка, найвялікшага беларускага паэта, літаратуразнаўцы, перакладчыка, доктара філалагічных навук Міколы Арочкі. Мікола Арочка нарадзіўся ў вёсцы Вецявічы, і апошнія 23 гады ён пражыў жонкай і з унукам Валерыкам у вёсцы Вецявічы. Там ён і пахаваны разам з сынамі, ляжыць на Вецявіцкім пагосце, а жонка Марыя Івановна і ўнук зараз жывуць у Мінску. Да гэтай нагоды, да 90-годдзя, я выдаў і падрыхтаваў кніжку, вялікі том такі, якая выйшла ў выдавецтва «Беларуская навука», выбраныя творы Міколы Арочкі. І зараз хочу вам показаць першы зборнічак Міколы Арочкі, які выйшаў ў 1958 годзе, 62 гады таму назад. Вельмі я люблю яго вокладку гэтага зборнічка. Ён такі напамінае маленства, напамінае такую дарогу ў родную вёску. Вельмі добра ў тыя 60-е гады мастакі афармлялі зборнікі нашых паэтаў. І гэты першы юнацкі зборнік Міколы Арочкі я вельмі часта перачытваю. Асабліва люблю верш, які называецца «На канікулах». Кожны раз, калі еду в Вецявіч, там ці ў Кракотку, ці в іншыя вёскі Слонімшчыны, заўсёды прыгадваю радкі з гэтага верша. Верш называецца «На канікулах». Відаць, ён быў тады напісаны, калі Мікола Арочка быў студэнтам Беларускага дзяржаўнага універсітэта, калі прыязджаў да бацькоў у родную вёску. Яму добра пісаліся вершы. Адзін з такіх вершаў і ўвайшоў першы зборнік «Не ўсе лугі пакошаны». Радок менавіта з гэтага верша. На канікулах, Мікола Арочка. Іду, як заварожаны, а спеў плыве з загаці. Ці ўсе лугі пакошаны, ці ўсе сенажаці. Касьба за шчараю пяе, звініць над паплавамі. Лугі надрэчныя мае, даўно я ў дружбе з вамі. Тут мы падносілі касцам з крыніц ваду жывую, давалі з берага нырца, з разбегу ў плынь рачную. А ўвосень кошыкі плялі з ракеты на балотах, або чмяліны мёд пілі саломінкамі сотаў. Мяне, як сябра тых гадоў, сягоння луг паклікаў, і я на ўсіх дзяліць гатоў кароткі час канікул. Здарова, хлопцы, ды хутчэй, мяне ў свой гурт прымайце. Не ўсе пакошаны яшчэ лугі і сенажаці. Дзякуй.